Добрый вечер, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады, добрый вечер, паважаныя гледачы. Сёння у нас адбываецца агульнае паседжанне каардынацыйнай рады. І на парадку дня у нас сёння два пытанні, якія былі прапанаваны двумя фракцыямі, зацверджаны нарадай фракцыяў. Першае пытанне гэта прэзентацыя рэзалюцыі каардынацыйнай рады Беларусі аб круглым стале па пераадоленню палітычнага крызісу і ўмацавання незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Гэта рэзалюцыя была ініцыявана фракцыяй кааліцыя Латушка і Рух за свабоду. Я, як прадстаўнік этой фракцыі, гэту рэзалюцыю прэзентую, распавяду, буду гатовы адказаць таксама на пытанні. І другое пытанне гэта аб змене парадка галасавання ў нарадзе фракцый. Гэтую прапанову выдвинула фракцыя аб'яднаная грамадзянская платформа. Дакумента яна, падаецца, не прапаноўвала для абмеркавання, але так ці інакш варта заслухаць гэтую тэму. Таму прапаноўваю пераходзіць да пытанняў непасрэдна парадку дня. І першае пытанне, як я ўжо сказаў, рэзалюцыя каардынацыйнай рады аб круглым стале па пераадоленні палітычнага крызісу і ўмацаванню незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Наша фракцыя кааліцыя Латушка і Рух за свабоду у сваёй праграме выстаўляла падрыхтоўку і правядзенне круглага стала па пераадоленню палітычнага крызіса як сваю ключавую задачу і прынцыповую пазіцыю. Таму нашым першай палітычнай прапановай у гэтым скліканні менавіта з'яўляецца запуск такой, выставлення на галасаванне такой рэзалюцыі, і я зараз зачытаю як прэамбулу, так і пастаноўчую частку. Пацвярджаючы найвышэйшую каштоўнасць дзяржаўнага суверэнітэту і незалежнасці Беларусі, неабходнасць іх абароны ад любых пагроз, прызнаючы наяўнасць працяглага, глыбокага і сістэмнага ўнутрапалітычнага крызісу, які ў тым ліку ўплывае на міжнародны імідж Беларусі і яе здольнасць для збалансаванага супрацоўніцтва з замежнымі партнёрамі, адзначаючы, што ў Беларусі знаходзіцца за кратамі не менш за 900 палітычных зняволеных, ліквідаваны больш за 2000 некамерцыйных арганізацый, усе палітычныя партыі, незалежныя СМІ прызнаны экстрэмісцкімі фармаваннямі і крыміналізавана палітычная дзейнасць, канстатуючы пагаршэнне умоў для вядзення бізнесу, адток кваліфікаваных кадраў і працоўнай сілы, зніжэнне інвестыцыйнай прывабнасці краіны. Бяручы пад увагу інфармацыю апошняга дакладу за 2025 год групы незалежных экспертаў ААН па сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі аб тым, што з 2020 года Беларусь пакінулі да 600 000 чалавек, што складае прыблізна 6,4% насельніцтва краіны. Імкнуючыся стварыць умовы для бяспечнага вяртання грамадзян Беларусі, якія вымушана пакінулі радзіму і іх паўнавартаснага ўдзелу ў развіцці краіны. Адзначаючы важнасць аднаўлення канструктыўных і прагматычных адносін з краінамі Еўрапейскага Саюза, США і іншымі міжнароднымі партнёрамі на прынцыпах узаемнай павагі і узаемнай выгады. Улічваючы неабходнасць комплекснага вырашэння вострых палітычных, эканамічных і сацыяльных праблем у Рэспублікі Беларусь, прымаючы да ўвагі прынятыя 18 лютага 2024 года Саветам ЕС высновы адносна Беларусі, дзе 27 краін-членаў ЕС заклікаюць улады Беларусі распачаць сапраўдны і інклюзіўны дыялог з усімі элементамі грамадства з мэтай правядзення свабодных справядлівых выбараў пад назіранне АБС-ЕБДИПШ і ў адпаведнасці з міжнародна прызнанымі стандартамі. Кіруючыся палітычнай рэзалюцыі дэмакратычных сіл Беларусі, прынятай на канферэнцыі «Новая Беларусь 2025», згодна якой Чому не чувають? Так, з мэтай кіруючыся палітычнай рэзалюцыі дэмакратычных сіл Беларусі, прынятай на канферэнцыі «Новай Беларусі» 2025, згодна якой для выхаду з палітычнага крызісу прапануецца правядзенне нацыянальнага дыялогу у мэтах прымірэння, спынення рэпрэсій і вызвалення палітычных зняволеных і правядзення свабодных справядлівых выбараў дзеля аднаўлення даверу народу да ўлады і спынення палітычнага канфлікту ў краіне. Улічваючы гістарычны досвед розных краін па выхадзе з крызісаў шляхам дыялогу паміж уладамі і апазіцыяй, каардынацыйная рада вырашыла падтрымаць ідэю правядзення круглага стала з удзелам дэмакратычных інстытутаў, каардынацыйнай рады, аб'яднанага пераходнага кабінета, офіса Святланы Ціхановскай і прадстаўніком рэжыму Лукашэнкі для выхаду з крызісу і ўмацавання незалежнасці Беларусі.
Адзначыць, што магчымыя мірныя перамовы па завяршэнні расійска-украінскай вайны могуць стварыць новыя умовы для фарміравання доўгатэрміновай архітэктуры бяспекі ў рэгіёне ўсходняй Еўропы, а таксама адкрыць акно магчымасцяў для ўмацавання суверэнітэту і міжнароднай суб'ектнасці Рэспублікі Беларусь і заклікаць рэжым Лукашэнкі уступіць у камунікацыю для меркавання магчымасці правядзення круглага стола. Констатаваць, што ўстойлівы мір і бяспека ў рэгіёне немагчымыя без уліку інтарэсаў незалежнай Беларусі і пераадолення ўнутранага палітычнага крызісу. Заклікаць міжнародных партнёраў падтрымаць ініцыятыву правядзення круглага стола як важную мэту ў палітыцы адносна Беларусі і прапанаваць аб'яднанаму пераходнаму кабінету працягнуць працу па прасоўванні падтрымкі дадзенай ініцыятывы на ўзроўні ўрадаў дэмакратычных краін. Таксама да гэтай рэзалюцыі дадаецца пастанова, дзе ёсць даручэнне спікеру і сакратарыяту накіраваць рэзалюцыю аб'яднаны пераходны кабінет, даслаць рэзалюцыю парламенты краін ЕС, Кангрэс ЗША, іншыя дэмакратычныя краіны, міжнародныя парламенцкія арганізацыі і асамблеі. Сакратарыяту забяспечыць публікацыю рэзалюцыі ў сасцедках на афіцыйным сайце, а таксама накіраваць рэзалюцыю ў сродкі масавай інфармацыі. Вось такая прапанова нашай фракцыі. Яна выкладзена. Гэты документ, спасылка на документ зараз выкладзены ў нашым чаце анонсы і галасавання, дзе вы з ім можете азнаёміцца. Адразу пасля паседжання я не прапановваю выстаўляць на галасаванне, а прапановваю дэлегатам больш дэтальна азнаёміцца, папрацаваць з дакументам, унесці свае каментары, якія мы можам абмеркаваць у працоўным парадку, правесці гэтае абмеркаванне падчас магчыма наступнага агульнага паседжання і ўжо пасля наступнага паседжання выстаўляць гэтую рэзалюцыю на галасаванне. Калі у вас ёсць пытанні, заўвагі, каментары і прапановы, калі ласка. І першая рука Аліса Рыжыченка, калі ласка. Дякую вялікі, спадар Арцём, за прапанову. Цалкам падтрымліваю яе, але ёсць пытанне. Ці ёсць разуменне, што будзе прапаноўвацца Лукашэнкі ці рэжыму падчас гэтага круглага стола? Хто непасрэдна з дэмакратычных сіл будзе прадстаўляць дэмакратычныя сілы на гэтым круглым стале? Як вы бачыце некамерцыйныя арганізацыі, да, розныя, так, ці будуць яны прымаць удзел ці не, і таксама палітычныя партіі, ці будуць яны прымаць удзел у гэтым круглым стале? Дзякуй. Дзякуй вялікі. Гэта рэзалюцыя, гэта такая рэзалюцыя, якая выдае намер на арганізацыю такога круглага стола, калі мы зразумеем, што ці то з боку рэжыму, ці з міжнародных партнёраў боку ёсць большая заангажаванасць і ініцыятыва падтрымкі гэтай ініцыятывы. Мая прапанова правесці наступны раунд абмеркавання, магчыма, нават на закрытым паседжанні каардынацыйнай рады, дзе маглі бы мы прапанаваць, апрацаваць прапановы, але маё бачанне такое, што, канешне же, першапачаткова у самім дакуменце указана, што гэта інстытуты дэмакратычных сілаў, каардынацыйная рада, АПК і офіс Светланы Ціхановскай, але я дапускаю, што гэта можа быць шырэй, бо розныя падыходы ёсць, розныя падгрупы, безумоўна, без удзелу экспертаў, без удзелу грамадскіх арганізацый, падрыхтоўка такой сур'ёзнай фундаментальнага працэсу, безумоўна, немагчыма. Што тычыцца фармавання дэлегацыі ад дэмакратычных сілаў, калі умоўна патэнцыйны такі круглы стол можа адбыцца, маё меркаванне, што зацвярджаць склад дэлегацыі павінна каардынацыйная рада. Не абавязкова гэта могуць быць удзельнікі толькі з каардынацыйнай рады, я думаю, што гэта можа нашмат шырэй быць дэлегацыя, але гэта таксама павінны быць людзі, якія зацверджаны ці прайшлі падтрымку праз прадстаўнічы орган дэмакратычнай часткі беларускага грамадства. Дзякуй. Наступнае пытанне Сергей. Я бачу, вы падпісана неяк інакш, але... Фракция «Ваш голос». Ну, наш лидер, к сожалению, по форс-мажорным обстоятельствам не может принять участие, поэтому полномочия передал мне. Я вот что хочу сказать по поводу этой резолюции. У нас в преамбуле описано много всяких страшных моментов, которые творятся в Республике Беларусь. Но ни слова не сказано о том, что режим сделал Республику Беларусь как государство, как субъект международного права соагрессором
в этой кровавой войне против Украины. То есть еще немного, и если Беларусь вдруг, не дай бог, будет втянута в полномасштабную войну в Украине, то, по сути дела, Беларусь лишится субъектности, станет частью российской агрессивной машины. И, в общем, тогда уже будет точно не до круглых столов, не до разговоров о политических репрессиях и так далее и тому подобное. Поэтому необходимо одним из первых в преамбуле пунктов указать именно вот этот фактор, что это самый большой риск втягивания и поглощения, по сути, агрессивной России нашей страны и утраты нашего суверенитета. Только так, потому что даже в решении вторым пунктом мы сразу даем участие в мирных переговорах. Кого, с кем, почему. Из преамбулы совсем этого не видно. Поэтому мы будем формулировать и вносить правку вот именно с этой точки зрения. Спасибо. Да, спасибо за комментарий. Я согласен полностью, что Беларусь является соагрессором, и высшее военно-политическое руководство Беларуси, оно внесено в проект трибунала за агрессию против Украины. Единственное, что я хотел бы отзначить, вносите, пожалуйста, в документ правки в рабочем порядке. Мы рассмотрим, и я, в принципе, полностью поддерживаю, хотя в самой резолюции наша идея была все-таки направить все в первую очередь на ситуацию внутри Беларуси, но я допускаю, что эти правки будут приняты, потому что, конечно, это очень важный контекст, который нельзя не учитывать при принятии решений Координационным советом. Спасибо. Анатолий Михновец. Вітаю. Учора на нараді фракції керівник фракції «Рух Воля» поднял два питання. Поднял, что першее, что режим не збирається ніяких круглих столов в сьогоднішній ситуації, і ми повинні створити умови, щоб він був вимушен идти на этот круглый стол. Это первое. И другое, там была пропанова в преамбуле узгадать про ту резолюцию, яка приймала Координаційна рада ранее, про гибридную оккупацию и про право народа на супротив узурпації і окупації. Как бы є там текст, я не ведаю, Максима Микита Забуга там його додав, ось він зараз, я бачив, руку піднімає. Так само прошу це улічити. Дякую велике. Я бачу наразі фракції текст, який скинув Микита Забуга. Сапраўды, я прапановую просто прадублюць гэты тэкст менавіта ў дакуменце, каб мы бачылі каментары, каб калі нам прыйдзецца галасаваць па папраўках, мы бачылі ад каго, як і пайшла папраўка. Давайте працаваць з гэтым дакументам. Але агулам, конечно же, безумоўна, трэба зафіксаваць гэту папраўку, якая прагучала. Спадар Микита, калі ласка. Дякую, господар спікер. Я попрошу секретаря зачитати, край ласка, эту поправку, преамбулу, как делегаты ее почули. Ось, там, и я хочу просто нагадать, что мы никакая не нация ахвяров. Координационная рада приняла так называемую резолюцию Лаховича, в которой мы конкретно прописали, что наша Украина была интервенция. Тому логично, что в этой преамбуле по круглому столу повинно фигуровать, что кожен народ має право на визволення от колабораційного режиму, який зараз захопив владу і незаконно утримує. І ще раз повторяюся, я говорив вчора на раді фракції, щоб організувати круглий стол, треба скоріше круглий стол. Вас дрэнна чуваць. Вас вельмі дрэнна чуваць, Микита. Ну, зараз хвилиночку, я постараюсь это без... Так не почуваюсь. Так не почуваюсь. Не вельмі добра, шчыра кажучы. Я выбачаюся, бо в Украине по дороге едем, то Максима приветствует. Я бы попросил секретаря зачитать преамбулу, яку ми пропонували, щоб усім делегатам було зрозуміло, що ми хочемо, щоб було прописано, що ми маємо право
право на вызволение краины. Это важный момент, чтобы не нация ахвяров, а мы маем на это право. Дякую. Угу. Дякую вялікі. Ці ёсць магчымасць у сакратарыята зараз зачытаць гэтую преамбулу, бо ў мяне няма магчымасці такой зараз. Мы, звычайна, не зачитываем. Это першае. Другое, не зусім разумею, што за преамбула. Звычайна дэлегаты тое, што прапануюць, яны самі прадстаўляюць. Ну так, я разумею так, але я так разумею, що зараз такой магчымасці няма. Ну, у любым выпадку давайте сыходзіць з таго, што можа, калі ёсць магчымасць, скіньце тут у каментары гэты тэкст, я зачытаю, гэта не праблема для мяне. Так, ці ёсць яшчэ пытанні, каментары за увагі да самой рэзалюцыі? Калі пытанняў, прапановаў падчас агульнага паседжання няма, прашу тады сакратарыят зноў выставіць гэтую спасылку у нашым чаце, каб усе дэлегаты маглі азнаёміцца, унесці свае прапановы і ў преамбулу, і ў рэзалютыўную частку мы абмяркуем і ўжо пасля наступнага агульнага паседжання выставіць на галасаванне. Дзякуй вялікі. Тады першы пункт парадку дня вычарпаны і пераходзім до наступнага пункту парадку дня. Фракцыя Аб'яднаная грамадзянская платформа прапанавала абмеркаваць прапанову ідэю аб змене парадка галасавання у нарадзе фракцый. Калі ласка, я так разумею, Роман Кісляк будзе дакладаць по гэтым пытанні. Лидер фракции Николай Козлов. Не Николай Козлов, выбачаюсь. Да, Господар Николай, так, бачу вас. Да, добрый день всем. Мы внесли правку о том, чтобы на нараде фракции существовало положение «одна фракция, один голос». В любой другой ситуации, то есть надо рассказать, может быть, здесь есть еще новые люди. Меня, если честно, то положение, которое существует сейчас на нараде фракции, мне кажется, это полный абсурд. И, ну ладно, не буду более крепких слов употреблять. Объясню почему. Потому что на сегодняшний день две фракции, двух фракций, для того, чтобы все остальные не имели возможности не то чтобы принять решение, даже вынести вопрос на обсуждение. При этом я обращу внимание, что представители от фракции 1 на нараде фракций, и когда он голосует, возьмем самую большую фракцию, фракция «Латушка», «Рух за свободу», да, там 34 человека. Вот представитель фракции, который на нараде фракции, голосует, и автоматически это считается 34 голоса. Мы добавляем еще наступ традиционно, и получается, что все остальные 6 фракций, если вопрос неудобный, они просто не могут вынести даже вопрос на обсуждение. При этом я хочу сказать, что, казалось бы, 34 голоса, но во время общего заседания могут быть делегаты, которые не совсем согласны тем, что, как считает, допустим, руководство фракции. Понимаете, тогда уже будет не 34 голоса, а, скажем, 15 только. Но на нараде фракции, когда представитель голосует, у него 34, то есть у него по умолчанию единодушие. Это первый момент, который очень такой, мне кажется, совсем не демократичный. То есть представитель единолично решает все за фракцию. Это странно. Не давая ей возможности обсудить и как-то выступить или высказать свои мысли на общем заседании. И в этой ситуации я не очень понимаю. Вот предыдущее голосование, кстати, это подтвердили, когда там речь шла о голосах, что любой неудобный вопрос его можно заблокировать вот просто как чихнуть. И все остальные 6 фракций, они просто могут отдыхать и быть статистами,
Ну и просто так вот делать такое окружение вокруг лидирующих фракций, что вроде все как у людей, но на самом деле, мне кажется, это совсем не демократично, абсолютно не демократично. Поэтому я призываю особенно фракции, которые поменьше, вроде нашей фракции, ну, хорошенько подумать об этом и понять, что в любой другой ситуации, кроме как одна фракция, один голос, ни один из ваших вопросов не может быть вынесен на общее заседание без согласия, ну, самой большой фракции. Пожалуй, все. Пока. Спасибо большое. Я, наверное, пока воздержусь от комментариев по статуту. И первая рука Роман Кисляк. Да, я хотел бы поддержать предложение нашей фракции. Меня слышно хорошо, да, надеюсь, да? Мгм. Дело в том, что когда существенные вопросы решались на Раде фракций, как это было в КР-2, это, может быть, имело смысл. Но я помню, что идея была и как бы на закате КР-2 и КР-3, чтобы решить возможности существенные вопросы, принимать решения по существенным вопросам на Раде фракций. И тогда, в общем-то, и это реализовано, может быть, частично. Так вот, я общался с разными делегатами по поводу нашей поправки, и как раз вот есть мнение, что как раз надо вот не возвращать и, наоборот, уменьшить возможности на Рады фракций. Так хочу обратить внимание, что при таком подходе и при толковании, что вот действительно может условно там две фракции заблокировать любое решение, это еще и неправильное толкование различных положений статута. Так вот, мы приходим к такой диктатуре большинства, когда меньшинство не может даже внести на голосование. Это недопустимо. Это, мы возвращаемся к такому пониманию демократии, как было в Афинах, такое архаическое, скажем так. Вот большинство и все. Нет, уважаемые коллеги, друзья, есть права человека, права делегатов в составе фракции, в составе группы, там 6 делегатов и больше, и мы должны уважать эти их права. Иначе мы, в общем-то, никак не продвинемся. Мы подняли этот вопрос с самого начала, когда вообще возникла проблема на каких-то мелких, может быть, несущественных вопросах, но это самое важное сейчас скажем так, отработать, отладить этот механизм голосования, внесения, голосования на Раде фракции, вынесения вопросов на огульное посещение для того, чтобы потом по существенным вопросам у нас не были, в общем-то, такие пикировки, дебаты и скандалы. Давайте приведем в нормальное состояние наше голосування на Раді фракції. Дякую велике. Спасибо. Юрій Зінкович, будь ласка. Дякую, велике спадар старшыня, шановне спадарство. Якби мы якраз і ёсць тая маленькая фракція, якая можа быць зацікаўлена в таких зменах. Але я хотел бы просто внести некалькі таких момантаў. То есть, напрыклад, у нашай фракцыі яшчэ ні разу не было праблемаў з внесеннем нейкага пытання ці з тым, што большасць злоўжывае сваім правам большасці. У нас вельмі добрае супрацоўніцтва як з спадаром спікерам, так і віце-спікерамі і спадаром Губарэвічам, як лідарам найбольшай фракцыі. Таму то, што Роман спадар Кісляк кажа, гэта можа быць праблемай, але гэта пакуль патэнцыйная праблема, а не актуальная праблема. І сапраўды пра гэта гаварыць трэба і можна, і трэба. Адзінае, што гэта не адзіная праблема статута, і я думаю, што і фракцыя большасці таксама не раз падкрэслівала, фракцыя Латушкі і Руха за свабоду, пра тое, што статут трэба мяняць, трэба перапісваць. Больш таго, гэта трэба ўвязываць яшчэ з тым, што мы вчора абмяркоўвалі на нарадзе фракцыю, гэта з перамовамі пра змены і рэдагаванне мемарандуму ўзаемадзеяння і увогуле пра вызначэнне палітычнай ролі каардынацыйнай рады. Гэта все пытанні взаемазвязаныя. І мне здаецца, што прапанова АГП, безумоўна, мае сэнс,
але яна внесена крышачку не ў час. Я бы прапановаў все ж таки гэта пытанне адкласці да таго часу, калі мы будзем сапраўды сур'ёзна абмяркоўваць рэформу статута, і туды, магчыма, трэба внесці такую змену, тым больш, што, ну, яшчэ раз скажу, што мы, як маленькая фракцыя, мы гэта падтрымліваем, і гэта, безумоўна, адпавядае нашым інтарэсам. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Спадар Дмітрый Грыгалаев, калі ласка. Добрый день. Слышно Вас ли слышно. меня? Да, слышно. Отлично. Отлично. Ну, у меня есть предложение вообще ко всем фракциям, кроме моей коалиции «Латушка и Рух за свободу», вообще объединиться вокруг одного предложения, и у вас больше 50% голосов, и проголосовать за то, чтобы вообще лишить нашу фракцию голосов. И у вас есть большинство, я думаю, вы можете вокруг этой прекрасной демократической идеи объединиться. Если серьезно, то у этого предложения оно не отвечает базовым принципам демократии, там, пропорциональности, представительства. Каждая фракция получила столько голосов, сколько она получила. Поэтому мне кажется, что это важная часть предложения, что нужно защищать интересы миноритариев и миноритарные интересы, которые представлены в Координационной Раде, но это не тот инструмент, которым такие вещи можно достичь. Я думаю, что инструменты, которые это позволяют сделать, они лежат в том, чтобы сфокусироваться на том, что агульное паседжанне является высшим органом Координационной Рады, а не нарада фракций. И таким образом, собственно, и пытаться защищать интересы. Поэтому у меня есть еще, конечно, один вопрос к тому, что предлагает Объединенная громадянская платформа. То есть мне не очень понятно, зачем, в принципе, выдвигалось это предложение, потому что сейчас у нашей фракции 42,5 голоса. Очевидным образом, что для внесения правок в статут нужна поддержка 2/3 делегатов. Очевидно, что в нынешнем раскладе достичь такого невозможно. Принять это решение невозможно, поэтому мне, в принципе, непонятно, зачем тратится время на обсуждение этого предложения, голосование. Я поддерживаю предложение Юрия Сядиновича отложить это объявление до того момента, когда мы действительно будем всерьез думать о реформах статута, о правках статута, и обсудить, мы в принципе хотим устройство Координационной Рады. Сейчас бы мне, конечно, очень хотелось поставить на голосование процедурный вопрос о прекращении этих прений по этому предложению, просто за очевидной бесперспективностью. И, к сожалению, такой практики у нас нету. Быстро проголосовать и закончить. Поэтому на сим раскланиваюсь, и я закончил. Спасибо. Спадарня Лиза Прокопчык. Так, мне падаецца, што шмат хто тут спрабуе зрабіць з гэтай сітуацыі вельмі драматычную. Я тут згодна з спадаром Романам Кісляком, што сапраўды у нас зараз ёсць магчымасць не прымаць важныя рашэнні на нарадзе фракцый. Збольшага на нарадзе фракцый прымаюцца толькі працэсуальныя рашэнні наконт працы Коордынацыйнай Рады. Якім чынам гэта замінае працаваць Коордынацыйнай Радзе ці больш малым фракцыям у Коордынацыйнай Радзе, я не вельмі разумею. Да таго ж, наколькі я разумею, нарада фракцыі зараз фармуе толькі павестку агульнага паседжання, то бок вось гэтай сустрэчы, на якой мы зараз знаходзімся. Ніхто не пазбавіў фракцыі ці групы дэлегатаў 6 чалавек права выносіць нешта на галасаванне Коордынацыйнай Рады. І калі гэта на галасаванне ці абмеркаванне онлайн, наколькі я разумею, таксама можна выносіць, дзеліцца дакументамі, і няма ў гэтым такой драматычнай сітуацыі, каб мы зараз гэта абмяркоўвалі на агульным паседжанні, але калі трэба, ну давайте будзем абмяркоўваць. Так, Аліса Рыжченко, калі ласка. Дякую. Я тут з одного боку павінна падтрымаць Романа Кісляка. Я разумею, чаму яны вынеслі на агульнае паседжанне гэтую прапанову, але з іншага боку я не разумею, чаму нарада фракцыі вырашае
якія пытанні будуць выносіцца на агульнае паседжанне. Таму што калі чытаеш статут, не вельмі зразумела, што менавіта нарада фракцыі павінна гэта вырашаць, таму што ёсць некалькі пунктаў статутаў, якія супярэчаць адзін аднаму. Так, у адным пункце напісана, што нарада фракцыі вырашае парадак агульнага паседжання, з іншага боку напісана таксама, што кожная фракцыя можа падаць пытанне галасавання на агульнае паседжанне. То бок тут ёсць супярэчанні, і калі няма падтрымкі прапаноў ад АГП, вось тое, што яны прапаноўваюць, тады я прапаную разглядзець вось гэтыя супярэчанні ў статуце і вырашыць такім чынам, чтоб насамрэч была дэмакратыя, чтоб маленькія фракцыі мелі магчымасць выносіць свае пытанні на агульнае паседжанне, калі яны лічаць гэтыя пытанні вельмі важнымі. Ось, дзякуй. Дзякуй вялікі. Перад тым, як перадам слово Юрію Губарэвічу, мне падаецца, мы трошки так яны ж маюць зараз права, выбачайце, і такая магчымасць ёсць. Парадак, гэта не значыцца, што хтосьці можа заблакаваць, але гаспадар Юрый Губарэвіч. Да, дзякуй вялікі. Можа быць, трошки пагружусь спачатку ў гісторыю пытання. Координаційная рада у нас 4-е скликання, так? Былі яшчэ першае, другое, трэцяе. Вот другое скликання якраз таки мела нараду фракцыі як орган, які вырашаў практычна все пытанні. Все полномоцтвы по прыняццю рашэнняў былі зацыклены на нарадзе фракцыі. И памятаю, свой час это привело до того, что там нават годами не проводились, месяцами не проводились агульныя паседжанні, и не то, что паседжанні, нават на агульнае это голосование ничего не выставлялось. Тому перед тым, як была створана координаційная рада 3-го скликання, были заявы некоторых з выбарчых спісаў про необходимость реформы, мы так само это падтрымлівалі. И основой реформования статута, это история, якая там вельмі шмат копий было наламана, шмат все кричали, что это узурпация улады, или основа этой реформы полягала якраз тым, что прыняццё рашэнняў пераносілось с узроўня нарады фракцыі на ўзровень агульнага схода. И напамятаю, нагадаю, что гэта таксама то, что было нами падтрымана. Зараз нарада фракцыі мае фактычна паўнамоцтвы по фармаванню парадку дня. Тут можна шмат казаць словамі, але лепш чытаць статут. І вот до папярэдняга выступу аднесусь, это пункт 4.3.2.1. Нарада фракцыі вызначае парадак дня працы координаційнай рады і парадак пытанняў, якія выносяцца на галасаванне. Так, это не адмаўляе права групе 6 дэлегатаў альбо асобнай фракцыі вынесці пытанне, але ўжо парадак, у якім яны ставяцца на галасаванне, вызначае нарада фракцыі. Чаму гэта робіцца? Таксама ёсць вельмі простае тлумачэнне, тому што ініцыятыву можа праявіць, конечно, тут кожны у нас дэлегат, нікому не забаронена, але павінен быць орган, і это якраз такі зноў-такі нарада фракцыі, про это напісана в статуце, які адсочвае адпаведнасць вынесеных прапаноў таму ж самому статуту. То есть, будет дзіўна, калі мы будем выносіць на галасаванне то, што супярэчыць статуту, альбо то, што ввогуле не адносіцца да паўнамоцтваў координаційнай рады. Ёсць галасы, якія кажуць, да, мы можем галасаваць і в нашай фракцыі, там вели внутренние дебаты, там, что и за полеты в космос координаційная рада може проголосовать, там, я не знаю, еще за нечто. Это право кожного делегата, но все ж таки, коли мы выбудовуем некий парламентаризм, то повинен быть орган, який оцениває гэтыя прапановы, оцениває актуальность, выставляє порядок. Вот менавіта этим займаецца нарада фракцыі, і ніякіх злоўжыванняў на гэты момант не было. Да, былі супярэчныя прапановы, калі дэлегаты хацелі, скажем так, трактовать своим рашением статут, но ізноў-таки нарада фракції это паўнамоцтва выканала самостойно. Альбо зараз у нас супярэчная ситуация не супярэчная, але патэнцыйна канфліктная, калі створана две версии международной комиссии. Ізноў-таки нарада фракції взяла на себе отказность. Это уже 3-м артикулом статута регулируется. Є право таксама регуляваць пытанні стварэння камісій і взяла адказнасць на то, што далі час на узгадненне паміж вот этими рознымі версіямі камісій. То есть тут некие злоўжыванні, асабліва калі нам приписываются. Вот неяк так превентивно, то есть нема нават презумпцыі невінаватасці. То есть вот однозначно, што вялікая фракцыя будзе злоўжываць гэтым.
Ну, давайте тоді поглядимо на це питання, може бути, і з іншої плоскості. От є маленькі фракції, яку-нибудь з їх там подвергнуть остракізму, там 4 інші фракції будуть блокувати постійно їхні пропанови. Ну, тоді от, ми будемо якраз таки регулятором, до якого можна звернутися, який допоможе любой маленькой фракції, яка самостійно не здольна буде пробити свої пропанови, щоб ці пропанови були винесені. І опошнє, що хотів би сказати, це якраз таки звернутися до існуючої парламентської практики. Той же самий Європейський парламент, є Conference of Presidents, ну, совет, как бы, умовно, старшиня фракцій. І якраз таки на їм діє той же самий принцип, от у нас нарада фракцій, там совет старшиня фракцій. Коли фракція Європейської народної партії має всі голоси своїх депутатів в Європейському парламенті. Яка-нибудь маленька група має там своїх там 20 голосов, велика 180 і так далі. І до компетенції ось цієї ради старшиня фракції якраз таки відноситься абсолютно амаль те ж саме. Це визначення порядку дня пленарних посіджень, організація праці парламенту, розміркування докладів, праця комітету, склад делегації, політичне планування, ну, навіть трошки більше, там, склад делегації, то ми їх виносимо на огульне посідження. Тобто, є демократичні інститути, я не думаю, що хтось сперечує, що Європарламент є демократичним інститутом, які таку практику використовують. Ну, а ми хочемо тут пойти неким своїм особливим шляхом, не зважаючи на ті виники, які ми отримали на опошніх виборах. Я підкреслю, що це так само є вельми важний фактор. Дякую. Дякую вялікі. Першым перадам слово Роману Кісляку. Я таксама, калі мы працавалі над гэтай версіяй статута, я памятаю, што мы гэтым рашэннем па фармаванні парадку дня страхавалі рызыку, калі, напрыклад, нейкая фракцыя ініцыюе 100 рашэнняў на агульнае паседжанне. Ну, просто там, бессэнсоўных і нейкіх іншых. То бок, каб мы ўсё ж такі мелі нейкую магчымасць супрацьстаяць просто спаму, да, гэтаму. І вось нарада фракцый – гэта той орган, які можа гэтаму спаму супрацьстаяць, але пры гэтым не заблакаваць магчымасці фракцыяў і 6 дэлегатаў усё роўна ўносіць свае прапановы на агульнае паседжанне ці галасаванне. Такой інтэнцыі не было і пакуль гэтага і не было і ні разу. Таму вось адзінае, што хацеў бы зазначыць. Роман Кісляк, калі ласка. Ну, на самом деле, коллеги, это не на пустом месте возникло, да, это не теоретические как бы изыскания, наше предложение. Мы внесли это предложение на общее обсуждение, имели право на это, но не вынесли на голосование. Именно для того, чтобы мы это обсудили. Во-первых, было предложение группы делегатов, 6 и больше, было предложение, оно касалось того, что глава секретариата Иван Кравцов стал делегатом и одновременно участвовал и в голосовании, и одновременно, в общем-то, и оставался главой секретариата номинально. Хотя он не появляется уже несколько недель, но неважно. И это проблема, в общем-то, ну, существенная на самом деле. И группа делегатов внесла в соответствии со статутом это предложение. Так вот, это предложение, ну, фактически было заблокировано. И не было 100 предложений, потому что огульное посещение на этой неделе не состоялось. Это было единственное предложение, которое мы могли спокойно обсудить. Но оно было заблокировано именно как раз существенным решением в нараде фракций. Обращаю ваше внимание, что тут есть юристы и правозащитники. Я как правозащитник, это как, знаете, позиция watchdog, сторожевая собака. Мы должны реагировать на все это. Вот постоянно мы можем уходить постоянно от того, от чего мы ушли когда-то. Да? Вот вы, коллеги, все декларировали, что мы ушли от того, что в нараде фракции принимали решение, но мы к этому начинаем возвращаться, и это проблема. Мы хотели обратить на это внимание. Это существенная проблема, которая пока что не приняла такой глобальный масштаб, но она существенна. Мы не выносим это на голосование, нам важно это обсудить. Я согласен с Алисой Рожиченко, те предложения, которые вносятся фракциями, не должны никак блокироваться. Может быть, какие-то противоречия в статуте, это да.
может быть, но это необходимо проработать, это необходимо нам регламентировать. Поэтому мы предлагаем вот как раз к дискуссии, мы имеем право на это, и считаю, что это важно. Там поважанный спадар Дмитрий говорил, что вот нет смысла обсуждать, потому что как бы мы не проведем это. Мы имеем право на обсуждение, и это важная часть вообще смысла Координационной Рады и парламентской структуры. Дякую велике, живи Беларусь. Дякую, Алиса Рыжиченко, затем Николай Козлов. Будь ласка. Так, слухайте, ну зараз ми апынуліся ў сітуацыі, калі вроде усе не супраць нарады фракцыі, і яна працуе ў адпаведнасці з тымі законамі, з тымі правіламі, якія прапісаны ў статуце, з рэгламентам і гэтак далей, як гэта на практыке таксама рэалізуецца ў Еўрапарламенце. Але насамрэч мы сутыкаемся з сітуацыяй, калі вось блакуюцца нейкія рашэнні. І калі мы гаворым пра вынясенне нарады фракцыі на агульнае паседжанне, фармаванне парадка дня і нейкіх рашэнняў, галасаванняў і гэтак далей, ці супярэчыць гэта статуту ці не, першы крытэрый, ну насамрэч у нас статут сам сябе супярэчыць па некалькі пунктаў. И тут необходимо менять статут, дописывать его, уносить некие измены. По-другое, у нас нема ничего про некие термины откладания, вынесения на агульное паседжанне з тых прапаноў, якія прапануюць іншыя фракцыі, маленькія фракцыі. То бок няма ніякіх гарантый, што тыя пытанні, якія лічаць маленькія фракцыі важнымі, будуць калісьці наогул вынесены на агульнае паседжанне. Калі вось ёсць гэта прапарцыянальнае распределенне гэтых галасоў, як гэта працуе ў Еўрапарламенце, але мы тады павінны уводзіць нейкія тэрміны, што, напрыклад, там нельга больш за 3 раза ці за 5 разоў адкладаць вынесенне на агульнае паседжанне нейкага пытання, якое там та ці іншая фракцыя падае на нараду фракцыі. Таму што так, ну, прабачце, мы можам сутыкнуцца з тым, што насамрэч адзін аднаму будзем даказваць, што ніхто нікаго не дыскрымінуе ці наадварот. Лепш прадумаць, прапісаць нейкія вось рамкі тых правілаў, якія ёсць у статуце і якія, як я паўтаруся, месцамі супярэчаць адзін аднаму. Дякую великий, спадар Николай Козлов. Да, я хочу поблагодарить Юрася, и тут еще у нас про спам говорил Артема. Вот спам, и есть другие примеры такого же отношения. Но я вам скажу, что, на мой взгляд, было бы неплохо вот в Евросоюзе. Одна страна, один голос. Я предлагаю такой же принцип во фракции. Что касается спама, то в конце концов, у фракции, одна фракция, один голос проголосовали и приняли решение, чтобы не было этого спама. Скажем так, мы же сейчас обсуждаем, я как вариант. Мы можем принять любое решение, да? Но так было бы справедливо, потому что в любой другой ситуации может сложиться такая история, что у делегатов не будет даже возможности обсудить какие-то вопросы, которые поднимают там 1, 2 или 3, или даже 4, до 6 фракций. Вот 6 фракций подняли вопрос, а 2 фракции сказали, нам это неинтересно. И целое общее заседание не имеет возможности ни обсудить, ни проголосовать. И я не знаю, насколько там часто были злоупотребления или нет, но я предлагаю сделать так, чтобы они в принципе не были возможны. Вот о чем идет речь. Тут же речь не идет о чем-то таком из ряда вон выходящем. Просто, на мой взгляд, если нарада фракции формирует повестку, то это мы же не принимаем там решения. Мы просто принимаем решение, какие вопросы будет рассматривать общее собрание. Ну и отлично. Вот давайте одна фракция, один голос вынесем. На общем собрании есть большинство, которое может отреагировать как
ну, как они решат, как решит фракция или делегаты. Ради бога, пусть они решают это. Но они просто будут иметь возможность хотя бы обсуждать это. Спасибо. Мое предложение сейчас завершающий круг дискуссии, поскольку, в принципе, позиции мы как бы услышали. Вот вижу 7-ю руку и завершаем, поскольку мы можем так еще долго дебатировать, а все равно даже у нас не запланировано сегодня принятие каких-то решений. Понимаю, что важно обсудить этот вопрос. Давайте завершающий круг. Следующий Евген Караулов. Так, всем привет. Что? Меня чуваць, так? Так. Супер. Значит, по-перше, Роман Кисляк узгадаў, што ён праваабаронца, но нагадаю, што праваабаронца хацеў пазбавіць дэлегата, які быў абраны беларускім народам, які ўдзельнічаў у выбарах права голаса. Да? Хаця меў на это права, быў і быў зацверджаны пастановай выбарчай камісіі, ну і так далее. Вот. Но калі вяртацца да сутнасці, то я не разумею, якую праблему хацім вырашыць. Як ветэран Координацыйнай рады могу сказаць, што кожнае скліканне говорят, что там нейкая фракция монополизовала ўладу, никому не дазваляе развиваться и так далее. Но с досведа могу сказать, что звычайно люди, якія больш уваги надаюць каким-то бюрократычным момантам, власне кажучы, больше ничым не займаюцца, да, в Координацыйнай радзе. Хотя у нас вообще-то шмат накірункаў працы, да, міжнароднае прадстаўніцтва, фармаванне дэлегацыяў, міжнародная камісія вот зараз ідзе, і што, вот, напрыклад, нават гэтае пытанне, не было падтрымана нашай манапольнай, великай, ужаснай, страшнай фракцыі коаліцыі «Латушкі Рух за свабоду», но оно все одно зараз абмяркоўваецца, да? Я просто не разумею, якую праблему это павінна вырашыць, да? Тому што што ў мінулай Координацыйнай радзе, што здаецца і зараз, вот кажуць там пра вынесена было пытанне пра сакратаря, его забаковали. Ну, почекайте, так вообще-то Координацыйная рада, нарада фракции, да, приняла решение аккурат, потому что была такая-то проблема. Нарада фракции приняла решение, якую эту проблему и вырашила. Вот. И у минулой Координацыйнай раде просто так само казали, что вот коалиция «Латушки» развалит КР-3, ничего не будет, дожили. И вот теперь КР-4, то же самое. Тому прапаную засярэдзіцца больш уже не на ўнутраных, хотя, конечно, ёсць там некаторыя праблемы ў статуце, будет, напэўна, створана какая-то камісія или там працоўная група для збора прапановаў, але думаю, лепш засярэдзіцца на рэальнай працы, да, што больш уплывае на беларусаў. Там сакратар у нас сябра Координацыйнай рады, не сябра Координацыйнай рады, на звычайно беларуса, напэўна, мало паўплывае. Вось вырашэнне каких-то праблем з легалізацыяй или там стыпендий іншае, я думаю, уплываюць больш. Было б круто, калі б мы больш увагі надавалі этому, а не вырашэнню ўнутраных бюрократычных пытанняў уже месяц, колькі это доўжыцца. Дякую. Станіслав Салавей, калі ласка. Станіслав Соловей, у вас рука. Вас не чуваць. Так, зняў руку. Тады Ксенія Луцкіна наступная. Я павінна адказаць спадарне Пракопчык наконт майго сакратарства ў дэлегацыі пары. Па-першае, так, сакратар пры дэлегацыі не можа быць дэлегатам Координацыйнай рады, але і абсалютна відавочна, што зараз Координацыйная рада 4-го склікання будзе абіраць новую дэлегацыю, уключаючы новага сакратара. І я сакратаркай дэлегацыі ўжо не буду. Гэта абсалютна відавочна для мяне і для кожнага нармальнага чалавека, які знаёмы з дакументамі. Таму давайце гэтае пытанне наўпрост не будзем ніякім чынам, што я страляю сябе ў калена, якім чынам.
Так, У нас давайте, зараз, давайте ну, так. это смешные, это, ну, Так, это я давайте уже притримуватися не лишусь порядку. объяснить Навіть є секретаром, питання, я яке ми абсолютно... Так, я вибачаюся. Ми сьогодні написали допис, де ви вельми написали, що ви прошу, секретар. вельми прошу Ні, до я- порядку. який допис я Вельми прошу писала? до порядку. Шановні сподарені Я делегації, вибачаюсь. прошу до порядку. Так, прошу до порядку. Можете, до речі, Артем, можно? Меня перебили. Во-перше, Так, який давайте. допис я сьогодні писала, я нешта згубілася. І в любым випадку, коли я апошні раз секретаркой делегації я була у чэрвені, коли була делегація фактично третього складу, а не як делегація четвертого складу. І не треба блитати одно з другим. ми позицію зрозуміли. Дякую. Дякую. Юрай Зенкович. Дякую, спадар старшиня. Якби, ну, што я побачыў падчас гэтай дыскусіі? Па сутнасці, частка фракцыяў апраўдваецца, што не, мы не злоўжываем. Частка фракцыяў кажа, што, ну, калі вы можете злоўжываць, значыць, гэта вы дакладна злоўжыеце. Спадарства, мне здаецца, што ніхто тут не спрачаўся, ніхто не казаў, што гэтае пытанне не актуальнае, што яго не трэба абмяркоўваць. Просто зараз, ну, на маю думку, зараз сапраўды не ў час. Давайте мы гэта абмяркоўваць у рамках праекта зменаў в статут. І гэта таксама, гэтая праўка таксама патрабуе зменаў в статут. І давайте мы створым, не ведаю, рабочая група, камісія, не ведаю, як гэта будзе фармальна, абмяркуем і створым орган, які будзе акумуляваць такія пытанні, такія праблемы, супярэчнасці і падрыхтуе праект зменаў у статут. Ну і хацеў бы асобна падтрымаць спадара Караулова, што сапраўды давайте менш займацца бюракратыяй і менш дзеліць пасады, а больш займацца тымі справамі, якія сапраўды важныя для грамадзянаў Беларусі, як за мяжой, так і внутры Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Мікіта Семененко наступны. Вітаю всіх, шановне господарство. Я, на жаль, не можу підтримати прапанову Миколая Козлова, і зараз патлумачу чому. Тому що коли кожна фракція, яка входить у нараду фракцію, атрымае паўнавартасны такі один голос, одна фракція один голос, то гэта яшчэ больш узмацніць нараду фракцыяў. І звычайныя дэлегаты, звычайнае агульнае паседжанне, якое з'яўляецца вышэйшым кіруючым органам координацыйнай рады, адыдзе яшчэ далей на задворкі і праводзяцца не будуць праводзіцца не агульнае галасаванне, не агульнае паседжанне, а ўсё будзе вырашацца ў межах нарады фракцыяў. Лідарам фракцыяў будзе дастаткова пераканаць лідараў іншых фракцыяў. І не трэба будзе працаваць з іншымі дэлегатамі. Не трэба будзе пераконваць іх, не трэба будзе агітаваць за свае каштоўнасці. Таму гэта не дапушчальна, каб кожная фракцыя мела один голас і вырашала выключна ў межах нарады фракцыяў. Але я падтрымліваю Романа Кісляка з ягонымі прапановамі аб тым, што неабходныя рэформы статута, неабходныя рэформы нарады фракцыяў, і трэба рабіць слабую нараду фракцыяў і моцных дэлегатаў координацыйнай рады, якія будуць актыўныя, і натуральным інтарэсам кожнага актыўнага дэлегата з'яўляецца правядзенне сістэматычнае агульных паседжанняў, агульных галасаванняў, а не вырашанне пытанняў кулуарна за зачыненымі чатамі. Бо мы ўжо сутыкнуліся з праблемай, калі было высунута 13 дэлегатамі прапанова аб непрызнанні галасоў аддадзеных сакратаром Іванам Краўцовым, і гэтае пытанне не было вынесенае на агульнае паседжанне, на агульнае галасаванне, бо так вырашыла нарада фракцыяў. А як выглядае нарада фракцыяў? Туды ўваходзяць лідары фракцыяў, туды ўваходзіць без права голаса сам сакратар Іван Краўцоў, туды ўваходзіць Євген Каролов, які фактично кірує секретаріатом у адсутнасць активності з боку Івана Краўцова. Туди виходить представниця моладзевага наступа Марго Ворыхова. І вось гэтая такая маленькая фракція з 8 дэлегатаў мае як мінімум 4 сваіх дэлегатаў на раде фракцыяў, і нават не маючы там вялікага ўплыву, можа адстойваць сваю пазіцыю. І гэта недапушчальна, так быць не павінна, і павінны все пытанні, якія вынесеныя на агульнае паседжанне, зацвярджацца, калі гэта не з'яўляецца нейкім спамам, як прывялі раней там по 100 зваротаў ад дэлегатаў, яны павінны зацвярджацца, выносіцца на абмеркаванне, выносіцца на галасаванне. А нарада фракцыяў павінна выконваць тэхнічныя рэгуляцыі,
а не ўмешвацца ў выказванне свайго меркавання праз дэлегатаў, праз спробу заткнуць кагосьці ці замяць нейкую праблему, якая невыгодная для пагадненняў паміж фракцыямі. Выбачаюся, што так доўга казаў, але дзякуй за ўвагу. І Дякую вялікі. Валер Мацкевич. Да, коллеги, ну, нечакано для себе вымушаны прызнаць, что я зусім готовы пагадзіцца з папярэднім спікерам. І Мікіта фактычна палова таго, што я хацеў сказаць, сказаў. Але вось што я азначу, што лічу важным. Мы з кадэнцыю ў кадэнцыю кажам про тое, што адна з такіх глыбінных, скажем, місій, мэтаў Координацыйнай рады гэта павышэнне палітычнай культуры, у прынцыпе, і культуры дэбатаў сярод супольнасці. А дзе, як не павышаць гэтую культуру і гэтыя здольнасці, як не на дэбатах падчас агульнага паседжання, дзе кожны дэлегат адчувае сябе сапраўды ангажаваным дэлегатам, а давайте прызнаем, што сапраўды ёсць пэўны выклік для таго, каб абраныя дэлегаты падчас усёй кадэнцыі яны заставаліся, скажем, у такой здаровай матывацыі, у тонусе, у адчуванні таго, што кожны з нас уплывае на працэс і уплывае на прыняццё тых ці іншых рашэнняў. Тут добра было сказана про тое, што, падаецца, Юрась сказаў про тое, што парадак дня гэта фактычна паслядоўнасць. Паслядоўнасць пытанняў. Таксама там было пра спам і адпаведнасць статуту, але я хацеў засяродзіць увагу на тое, што у што мы упіраемся? У трактоўку таго, што мы падразумеваем пад парадак дня. Хтосьці скажа, што парадак дня гэта вось мы вырашаем, будзе пытанне ці не будзе, а можна трактаваць, што гэта проста паслядоўнасць пытанняў, каб павестка была не перагружана, якіясьці пытанні там, якія паступілі першымі, яны першымі разглядаюцца, там больш за 3-4 пераносяцца на наступнае паседжанне. Тут пытанне менавіта трактовак, тут нават не пытанне змены статутаў. Тут можна вырашыць тэхнічна, што гэта можа быць нейкі там частка допісу рэгламент па працы нарады фракцыі ці талкаванне палажэнні статутаў. Можна знайсці выйсце, як гэта абгрунтаваць, як гэта рэгуляваць, калі у нас ёсць супольнае разуменне про тое, што мы аднолькава разумеем, што тое пытанне, напрыклад, якое прэцэдэнт, про які казаў Роман Кісляк, гэта дакладна не спам. Вось тое пытанне, якое было вынесена, тое, што было названа прэцэдэнтам, гэта дакладна не спам. Вось. І можна проста пагадзіцца з тым на гэтым этапе, што нарада фракцыі, яна рэгулюе проста сапраўды паслядоўнасць вынясення пытанняў, а не блакуе тыя пытанні, якія невыгодна да разгляду тым ці іншым палітычным сілам. І на гэтым будзе дастаткова. Ну а пакольку гэта сапраўды вялікае пытанне, шматграннае, тое, пра што казаў Мікалай Казлоў, што я сапраўды таксама падтрымліваю менавіта у гэтых варунках і у гэтай кадэнцыі, я разумею, што гэтае пытанне больш такое глыбіннае, вялікае, яно патрабуе зменаў там у тым ліку у першапачатковых наших дакументаў у рэгламенце. Гэта мы можам разглядаць, як сказаў спадар Ляўковіч, у больш буйных працэсах. Але дамовіцца про тое, што нарада фракцыі адказвае проста за паслядоўнасць вынясення пытанняў, а не за блакіроўку іх пад парадкам дня, я думаю, што мы можам, в прынцыпе, і ў працоўным пытанні ніякіх там галасаванняў для гэтага 2/3, напэўна, не патрэбна. Ну, дзякуй. Дякую. Миколай Козлов, и скончим обмеркование. Да. Ну, я хочу, чтобы все понимали, что мы вынесли это для обсуждения. Как бы способы и там пути могут быть разные. И это как бы профилактика на возможные какие-то конфликты или там, не знаю, дискуссии и все остальное. Поэтому я считаю, что мы должны как-то выработать, учесть интересы всех.
И главное, чтобы все имели возможность, и это не блокировалось, вынести какие-то вопросы на общее заседание. Вот наша цель. Никакой другой цели у нас как бы нету. Поэтому тут было несколько предложений, над которыми можно поразмышлять. Это вполне себе неплохие, но главное результат. Главное сделать таким образом, чтобы было чуточку больше демократии, чуточку меньше монополии. Я никого не обвиняю пока, но последнее голосование у меня сложилось впечатление, что вот то, о чем говорил Никита Семененко, о том, что вот не понравился вопрос, его и задвинули этот вопрос. Ну, я не знаю, я бы поголосовал по этому поводу, или, по крайней мере, обсудил бы, нашел бы время на коротке. Ничего в этом страшного нету. А складывается такое впечатление. И это плохо, когда дается повод для таких впечатлений. Поэтому это надо просто убрать из каких-то возможностей, и все будет отлично. Все, что я хотел сказать. Спасибо. Дякую вялікі. Бачу питання у чаті, а можна коментар ад спікера ці сакратарыята наконт ці можа фракцыя і група 6 дэлегатаў выносіць на галасаванне меркаванне ў онлайн-форме? Так, можа. Такога блока няма і ніколі не было, тому мне падаецца такое права ёсць. Адзінае, што я хацеў бы зазначыць, падчас сённяшняга абмеркавання вось мы абмяркоўвалі рэзалюцыю па выхадзе з палітычнага крызіса шляхам круглага стола 20 хвілін і 40 хвілін мы абмяркоўвалі пытанне парадку нарады фракцыяў. І гэта добра, што ў нас удзельнічала ў абмеркаванні другого пытання дайшло аж 47 дэлегатаў на піке было. Гэта вельмі важна, што актыўнасць дэлегатаў захоўваецца, што такія важныя пытанні абмяркоўваюцца. Але ўсё ж такі я бы хацеў звярнуць увагу на тое, што часткова працэдурнае пытанне найлепшы спосаб іх пераносіць, апрацоўваць іх перад галасаваннем у працоўных групах. Каб гэтае абмеркаванне вели адпаведныя спецыялісты, каб гэтае абмеркаванне выносіліся на агульнае паседжанне ўжо прапрацаваныя, падрыхтаваныя, каб бы не гублялі 40 хвілінаў на дыскусіі, дэбаты даволі такога пытання тэхнічнага, шчыра кажучы. Вельмі важна, каб нашы агульныя паседжанні былі празрыстымі, адкрытымі, трансляваліся для людзей, але мы абмяркоўвалі, вырашалі пытанні не толькі, якія важныя для нас, 80 дэлегатаў, але і для беларускага грамадства. Таму я заклікаю таксама пра гэта думаць, бо Координацыйная рада, я ўпэўнены, гэта той орган сапраўды, які дэманструе сапраўдны парламентарызм, але не толькі абмеркавання тэхнічнае, звязанае з нашымі ўнутранымі працэдурамі. Давайце глядзець таксама больш стратэгічна. Таму вялікі ўсім дзякуй за сённяшняе абмеркаванне, за сённяшнюю дыскусію, і паколькі нават не было прапанавана галасаванне па гэтым пытанні, гэты пункт парадку дня таксама лічу закрытым, вычарпаным. Усім дзякую за выказванне пазіцыі і скончваем сённяшняе агульнае паседжанне, бо ў парадку дня у нас больш пытанняў не было. Бачу яшчэ 2 рукі. У парадке выключэння дам выказацца і спадару віцэ-спікеру, і прадстаўніку сакратарыята. Евген, потым Анатоль. Так, я просто, вертаючись до этого питання, хотів би пропонувати ще поглядіти, як працює у парламентах краіну право выносіць на галасаванне прапанову, тому што калі была спрэчка наконт гэтага на раде фракцыі, я паглядзеў, як это працуе ў сейме Польшы. І там у спікера, маршалка сейму Польши амаль неабмежаванае паўнамоцтва не дапусціць любую ініцыятыву, але там ёсць абмежаванне па часе. Я думаю, в рэгламенце нарады фракцыі мы маглі бы такое, напрыклад, напісаць, у якасці кампраміса, хаця у нас нават вся нарада фракцыі павінна галасаваць, а не на асобна спікер ВШ. Другое, калі мы зноў жа вернемся так як бы да практыкі ўкраінскай на раде 4-го склікання, то мне узгадывается, что вот учора, калі было абмеркаванне, и Александра Мамаева, человек без фракции, одна позафракцыйная, попросила перенести на 2
тыдня абмеркавання наконт міжнароднай камісіі, і все это падтрымалі, хаця ў чалавека нават фракцыі няма. І мне здаецца, што чуюць всіх у Координацыйнай радзе, нягледзячы на тое, што это там не до конца можа прапісана. Дзякуй вялікі. Я не супраць, каб спікеру далі такія велізарныя паўнамоцтвы, але гэта жарт. Анатоль Міхнавец, калі ласка. Прапановував підтримати ініціативу Юрія Мелішкевича на фонд червоно-білого стяга на Грунвальдському полі. Завтра у нас 15 липня, зараз годовина Грунвальдської битви. Я зараз кину в чат ось його зворот, який можна підписати так само, хто не підписав. Там є готовий текст, і просто на нашому бланку пропоную його отослати завтра. Музеї Грунвальдської битви, там ті установи, які може Міністерство культури підтримати цю ініціативу. Там текст готовий, просто ставить Координаційна рада підписати. Дякую. Це треба це голосувати. Ну, я думаю, що це важна річ. Про ось сьогодні казали, що людям не цікаво наші бюрократи, людям цікаво реальна справа. Це реальна справа. Так, дзякуй вялікі за прапанову, сапраўды вельмі важная. Дзякуй усім вялікі, паўтаруся, за сённяшняе паседжанне. Мы адпрацавалі гадзіну 5 хвілін. Усім вялікі дзякуй, працягваем працу ў дакументах. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве вечна!